21 год таму, у 2004 годзе, упершыню з гуртом «Рэха» мы паехалі на замежны канцэрт з Менску ў Бельск-Падляскі на фэст «Бардаўская восень». Перад канцэртам на саўндчэку мы перасварыліся, таму што зразумелі, не ўмеем граць, нічога не атрымліваецца. Мандраж, нервы, боязь. Ну і па шчырасці мы сапраўды на той перыяд толькі пачыналі і гралі вельмі пагана, ну але былі юнымі, натхнёнымі. Як мы патрапілі на бардаўскую восень? Знакаміты беларускі мастак Алексей Марачкін запрасіў нас да сябе ў майстэрню на агледзіны. Там у майстэрні нас аглядаў, прыслухоўваў беларускі бард Алесь Камоцкі, які і благаславіў нас на адбор на бардаўскую восень. Мы прайшлі гэты адбор і ўжо непасрэдна ў Бельску-Падляскім удзельнічалі ў конкурсе маладых выканаўцаў. У 2004 годзе гран-пры атрымала заслужана Тацяна Беланогая. Я хочу даць цябе, даць цябе. А мы нічога не атрымалі, аднак нас заўважыў варшаўскі прадусер, і вось з таго часу распачалася наша сур'ёзная музычная дзейнасць. Першыя ганарары, польскія канцэрты, клубы. Дзякуючы Ігару Зныку, прадусеру, мы ўвайшлі ў сапраўднае сур'ёзнае мастацкае музычнае жыццё. Апрача канкурсантаў на бардаўскай восені зазвычай выступалі і зоркі беларускай музыкі. Уліс, Вайцюшкевіч, Вольскі, Шалкевіч. Там вельмі шмат перайграла выбітных беларускіх музыкаў. Але для мяне душа бардаўскай восені гэта не сам канцэрт, а тое, што адбываецца пасля канцэрту. І скажыце, каб не плакаў ні адзін, што ў выгнанні мусіць мучыцца іх сын. 20 годов минуло, правда? Ей, мой коник ворони, серцем ніхто й чує, б'ють спочоли, як звани, а в землю сиру. Пора ісці, напевно, третя година, І місяць сунеться за Крилковський. Карацей, такая інтэграцыя, такая душэўная размова, супольныя песні пад гітару падчас банкету. Для мяне вось гэта і ёсць сапраўдная соль, душа бардаўскай восені. Агулам я прымаў удзел у бардаўскай восені ажно 5 разоў. Ну, першы раз як канкурсант, а ўжо астатнія разы мы прыязджалі як заслужаныя артысты. Ведаем się тут z Andrusią z tej sceny już больше za 20 lat. I on uliku tych ludzi, dla jakich scena bardowska w jesieni wielmi ważna. Na stяжиnie, na чужиnie, царь сустроил тебя в ужины. Поклонися мне, дзяўчына, адплачу найлепшым чынам, адудзячу, чым магчыма, не забуду твой учынак. У короне золотой размаўляе цар з табой, размаўляе, спакушае, забирае супокой, спокушае, выкрадае твайго сэрца супокой. Сёлета я прывез праект, які называецца «Андрусь Капэла». Мы прэзентоўвалі альбом «Цар Вужыны». Вялікая каштоўнасць, калі артысты, музыкі могуць у спакоі, у камфорце, у цяпле пагаманіць, пагутарыць, пажартаваць, пабыць разам адзін з адным, і гэта так класна. А яшчэ бардаўская восень – гэта залаты стандарт добрай арганізацыі, якаснага гуку і людскага стаўлення. Рэзаў лёс мяне лязом, выразам наскрозь узор. Мы ж усе ляцім дазор, паўтарая 100 разоў, як закляце захавор. Паўтараў я 100 разоў, лёс не рэж мяне лязом. Мы ж усе ляцім дазор. Высіна
ветінанкі.